гості у студії, тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, шановні слухачі Радіо Марія. Сьогодні у нас у гостях хор з Глибокага, дакладней яго частка, 4 цудоўныя жанчыны, зараз сядзяць перада мною. Ганна Шакола, Галіна Наумова, Марія Трапук і Алена Пірейка. Хвала Христу. Хвала навеки. Добра памясціліся тут у гэтай студыі. І на якой нагоды мы запрасілі хор, 20 гадоў спаўняецца, так? Віншуем перадусім вас. Вось, ну і я думаю, што нашы слухачы з задавальненнем паслухаюць пра ваш хор. Раскажыце, давайте распачнем з самага пачатку, самай гісторыі. Калі ён утварыўся? Помніце гэты момант? Я ўжо распытала тут усе з самага пачатку гэтага хора, так? Ну, так. 20 гадоў ўжо ў ім. Мы з самага пачатку хора. Пачалося гэта ў 2000 годзе, у лютым 2000 года. Ініцыятарам і натхняльнікам нашага хора стаў ксёндз Пётр Врубель, які на той час быў пробашчам у нашай парафіі. Ну і так вось, людзі розных спецыяльнасцей, узросту, розных захапленняў, але тое, што нас аб'яднала, гэта любоў да духоўнай музыкі, любоў да Пана Бога. Вось мы захацелі такім чынам хваліць Пана Бога спевам сваім. Ну і так аб'ядналіся. Кіраўнічкай нашага хора на працягу 15 гадоў была Ніна Казлоўская. Яна была вельмі адданая гэтай справе. На жаль, у мінулым годзе яе з намі не стала. Але мы працягваем эту справу, таму што любім спяваць, любім хваліць Пана Бога спевам. Ну, так. Спадарня Лена, памятаеце, са скалькіх чалавек усё пачыналася? Колькі тады было? Ну, касцяк. Ён і зараз трымаецца. Той же самы. Чалавек 10-12. Потым пачалі далучацца. Бо заўсёды для нас, для хору, дзверы адкрытыя, адчыненыя. Прыходзьце, мы заўсёды запрашаем. Зараз у нас 15 чалавек. 15 чалавек. Но каля 15 заўсёды так трымаецца лічба. Тады пытанне да спадарні Ганны. Скажыце, калі ласка, пра рэпертуар трошкі раскажыце. Я ведаю, што ён такі асаблівы ў вас, так? Ну, асаблівы і вельмі разнастайны. Мы спяваем творы класічнай духоўнай музыкі, а таксама і рэлігійныя творы замежных аўтараў, і айчынных аўтараў таксама. Вось, і я, як на цяперашні час з'яўляюся дырыжорам хору, а на аргане іграе Даната Бутурина у нас, арганісткай. Вось, то у рэпертуар увайшлі і мае творы таксама, которые я сама пішу. І вось выдала зборнік песні «Славім Цябе, Божа» на словы розных аўтараў, як нашых глыбоцкіх, так і іншых нашых беларускіх аўтараў. Вось, і вельмі прыемна, што вось песня мая на словы Глыбачаніна Віталія Гарановіча заняла першае месца ва усебеларускім конкурсе, прысвечаным 500-годдзю Буслаўскай святыні. Вось, і прагучала на свяце, в гэтым свяце, вот, на 500-годдзі Буслава. Нам вельмі прыемна было вось, праспяваць яе там, і яна ўвайшла ў наш рэпертуар нашага хору. Вось. Ну і другія песні спяваем таксама на словы розных беларускіх аўтараў, і менавіта мае песні. І сёння мы таксама праспяваем некалькі песень. Давайте вот. Просто зараз і паслухаем, калі можна. Так. «Святло малітвы» на словы Марыі Ючкавіч, аўтарка з вёскі Сітцы Добшыцкага раёна. Святло молитвы для души, як озарение, святые словы у тиши несут натхнение, и от земных людских грехов нас отлучают. Молитвы, словы сёння знов нас узвышают. Душа так прагне вышыні, святым моленні,
нашли збавление. Табе подякувала дар, хвалу пошану. Душа няси, як светлый дар, дар беззаганный. Твоя безмежная любовь ратуе грешных. Молитвы слов и знов душу сутешать. И свечек яркие огни, як очищение. От воинов Божа барани и ознищения. Дых Божа з нами ты штодня, святло молитвы. Ка Бога мы могли принять душой открытой, каб широ мы могли просить Его потребе. Душу молитва оросить росою неба. Как широ мы могли просить Его потребе. Душу молитва оросить росою неба. Я нагадаю ще нашим слухачам, што гэта прамы эфір, таму хто чуў хор з глыбокага, хто іх ведае, калі ласка, тэлефануйце, расказвайце нам сваё ўражанне, і можна прывітанне таксама перадаваць, таму што я ведаю, што не толькі ў глыбокім вы выступаеце, так? Так. Раскажыце яшчэ пра ваши гастролі, калі можна так У 2002 годзе хор удзельнічаў у міжнародным фестывалі «Магутны Божа» ў Магілёве. Парафіяльны хор заўсёды пастаянны удзельнік нядзельных і святочных набажэнстваў у касцёле Святой Тройцы. Але таксама мы бываем часта на фэстах і парафіяльных урачыстасцях у другіх парафіях, у Мосыры, Удзеле, Лучые, Буцлаве, Падставах, Браславе і іншых. Ну, то я уже чакаю шквалу званочка, слухайце, калі ласка. І таксама яшчэ і за межамі, так, выступаеце? Так, з вялікай ласкі Божай і тымі намаганнямі, якія да гэтага прылажыў ксёндз Кшыштаф Мікалайчык, які ў той час працаваў у нас у парафіі. Вось, а зараз ён знаходзіцца на місіі ў Афрыцы. Вось, у нас такі вось чалавек з намі быў. І мы ездзілі, такія пілігрымкі ў нас былі ў Польшу. Гэта і Чэнстахова, і Ліхінь, Гданьск, Закапане. Нават такой Божай ласкі, такой цуд быў для нас, што мы нават у Ліхіні спявалі імшу. Вось, для нас это была такая Божая ласка і дар, і мы вельмі гэта ўспамінаем з такім чыстым сэрцам і радуемся гэтаму. Таксама па запрашэнні парафіян і ксяндза Уладзіслава Завальнюка мы мелі магчымасць спяваць і ў чырвоным касцёле ў Мінску. І наогул тых, хто хоча пачуць наш хор «Аве Марыя», мы сардэчна запрашаем кожную нядзелю у наш касцёл Святой Тройцы у 13 гадзін. І будем вельмі рады вас бачыць і спявайце разам з намі, хваліце Бога. Ну і на хвалях Радыё Марыя таксама можна будзе вас ужо пачуць і тым ліку ў гэтым эфіры. Яшчэ што-небудзь праспявайце нам. Спеваем еще одну песню на слово Марии Ючкович «Мы все люди приходим до Бога». Мы все люди приходим до Бога, у одним только справа калі. Толькі ў небе на суд яго строі, ці ўсё ж тут на грэшнай зямлі.
жыццё знаходзь або страчвай, жыві для людзей, сябе твары перайначвай і не губляй надзей. Прыгажосць, над усім прыгажосць, гэта белым белая ціша, у ёй музыка вечная ёсць. Прыгажосць нам даруе Всевышні, жыццё знаходзь або страчвай, жыві для людзей, сябе твары перайначвай і не губляй надзей. Жыццё знаходзь або страчвай, жыві для людзей, сябе твары перайначвай і не губляй надзей. Так, ну я да. Не забываю. Я вось яшчэ хацела распытаць у Ганны з пытарні, што вось вы сказалі, што і ваши спевы таксама выконваеце, так? Ну, увогуле раскажыце, як вы пачалі пісаць іх? Калі гэта адбылося і ось... Вы знаете, я так лічу, што гэта тоже нейкі цуд, таму што пачала я пісаць музыку наогул тады, калі прыняла сакрамент бежмавання. Гэта адбылося ў 98 годзе. Вось. І вось аднойчы ў школе да мне прыйшла настаўніца і кажа, вось трэба напісаць срочна да апошняга званка вальс выпускнікам. Яна прынесла мне верш Віталія Гарановіча, а ён на той час працаваў дырэктарам школы, паэт. Вось. І пішы. Ну, я не ведала, што мне пісаць, але я прыйшла у кабінет музыкі, села за фортэпіяна і нешта пачала іграць. Не ведаю, што я іграла, але нейкая мелодыя ў мяне атрымалася. На наступным перапынку я зноў нешта стала іграць, і ў мяне зноў нешта атрымалася, нейкая мелодыя. І так вот на працягу дня у мяне загучала мелодыя вось гэтага вальса. І ўжо на апошнім званку дзеці спявалі гэты вальс, вось, і мне было вельмі прыемна. І пасля гэтага, ведаеце, мне ўжо нейкае жаданне з'явілася, што, ну, трэба яшчэ нешта паглядзець, можа, яшчэ што-небудзь атрымаецца. І вось другой песняй была песня «Софийский собор», тоже на слово Віталія Гарановіча. На той час ён ужо выпусціў 2 зборнікі вершаў, вось, і я стала лістаць, і чамусьці вось астанавілася на вершы «Софийский собор». Загучала, і гэта песня вось гучыць і на і зараз, і ў Доме культуры спяваюць наши удзельнікі мастацкай самадзейнасці. І яна заняла другое месца в нашым абласным конкурсе на зямлі Святой Софіі, які праходзіць кожны год вось у Полацку. І мне было тоже вельмі прыемна, што песня гэта «Софийский собор» жыве і вось мае такое вось нават заняла месца другое. Ну, а пасля гэтага, ведаеце, мне таксама вельмі хацелася напісаць другія іншыя творы. Вот так з'явілася Буцлаўская Божая маці. Мы паспрабавалі з Віталіем Гарановічам напісаць, аб'яўлены конкурс быў, і мы напісалі, і нас заняла, як я казала, першае месца, і Святы Буслаў мы напісалі, і Бежмаванне напісалі, і шмат іншых песень з Віталіем Гарановічам. А потым я паехала ў пілігрымку да Фатімы. І вось за гэты час, пакуль я была ў пілігрымцы, у касцёл прынеслі зборнік Марыі Уючкавіч «Дарога да касцёла» і папрасілі мне перадаць яго. І калі я прыехала з пілігрымкі, мне перадалі гэты зборнік, я пачала яго лістаць, у мяне наогул сталі гучаць многія вершы ейныя. І так вот з'явіўся, дзякуючы вот Марыі Уючкавіч, яе зборніку, вось гэтаму з'явілася многа песень на яе словы. Но мне вельмі прыемна, што гэтыя песні, правда, вось і падабаюцца і дзяўчатам, іх спяваюць у іншых парафіях, і к нашай віцебскай дыяцэзіі, так і іншых парафіях Беларусі. Я перадаю зборнікі, я дару знаёмым сваім, сябрам, і наогул ксяндзам, дзе мы бываем. Вось. І моладзі спяваюць, і ў канцэртных праграмах спяваюць, нават у дамах культуры. Вось гэтая песня духоўную тэму. Поэтому мне вельмі прыемна, што вот так атрымалася. І з ласкі Божай, вось я дзякую Святой Цэцыліі, я падчас бежмавання
взяла имя Цицилия. И я думаю, что это и на меня натхнила на написание песень, и я вельми удячна за это. Послухаем что-нибудь уже з вашей творчости, так? Хочу заспевать песню на слово Марии Ючкович «Будь окрыленной, душа». Будь окрыленной, душа, быть зняволеной не треба, чистой будь, як і сперша, і високой вартой неба, чистой будь, як і сперша, і високой вартой неба, песней гимном заспевай, у молитве вечеровой силу веры познавай, уеднани с Божьим словом силу веры познавай, уеднани с Божьим словом, и живи, душа, живи, годно с Божьим заповедом, промнем веры и любви, у бесконцности со свету, промнем веры и любви, у бесконцности со свету. Дякую. Ось розкажіть, будь ласка, з якими тяжкостями сустикається ввогуле хор, касцёльны хор? Раскажыце, ёсць яны такія? Я разумею, што і шмат шчасця ў гэтым, так? Але хіба што і працы таксама. Што б такога ўзгадалі? Я бы сказала про тое, што у нас змешаны хор. У нас спяваюць мужчыны. Гэта рэдкасць. Гэта рэдкасць. Так. Іх у нас 4. І пэўна, цяжкавата ў гэтым справе, бо мужчыны навогул не спяваюць. Так, што тым больш, што мы спяваем кожную імшу нядзельную і святы. Гэта праца, гэта свой вольны час трэба патраціць. І поэтому цяжкасці нам бы хацелось, каб і болей мужчын у нас было спяваючых. Гэта цяжкасць. Але гэтых, якія ў нас ёсць, мы вельмі паважаем, цэнім і беражом. Я зацікавілася. Расказвайце сакрэты, як вам удалося. Калі яны з самага пачатку ўвогуле былі, так, у хоры? Ці як? Ці потым уже дайшлі? Не все. 3 чалавекі былі з самага пачатку, былі другія ж нас яшчэ мужчына, але яны хто выехаў жыць у другое месца, хтосьці перастаў хадзіць, таму што гэта на самой справе, гэта адказнасць вельмі вялікая, і трэба вучыць партыі. Гэта ж мы спяваем 4-галоссі, і поэтому трэба вучыць партыю, а не кожна хапае цярпення, і напэўна, і жонка недзе не пускае, другія дамашнія справы бываюць у кожнага. Поэтому такая складанасць ёсць, што не ўсе могуць вытрымаць это ўсё. Але яны ёсць, это ўжо. Яны ёсць, гэта цудоўна, правда. А наколькі часта рэпетуеце, якое яшчэ жыццё такое, па-за выступамі? Ведаеце, на пачатку мы збіраліся кожную нядзелю, 1 дзень на рэпетыцыю, і рэпетыравалі на працягу часу, 1,5 часа. Мы нарабатывали тады свой рэпертуар. Зараз мы збіраемся на рэпетыцыю перад святой імшой, абмяркоўваем, што будзем спяваць, якія песні, цякучыя всякія планы нашы. Зараз менш у нас рэпетыцыі, перад святамі рэпертуар таксама плануем. Але на пачатку мы стараліся, щоб рэпертуар быў разнастаронні, щоб песні былі цікавыя, щоб была і класіка такая духоўная, і нейкія нашы глыбоцкія, такія адметныя творы. Есть у нас в рэпертуары песні, которые тычацца нашага абраза, Маці Божай падхорнай, глыбоцкай. Можем проспевать. Так, конечно. Калі можете.
Ну, але може не все. Може быць, яшчэ трэшачку раскажыце нашим слухачам, хто не ведае ўвогуле пра гэты абраз. Можаце пару словаў літаральна? Ну, гэты абраз вельмі старынны. І вось, дзякуючы намаганням ксяндза Петра Врубеля, ён яго адрэстаўраваў. Вось, ну і зараз ён вельмі цудадзейны, гэты абраз. Вось, і той звяртаўся да Маці Божай Падхорнай Глыбоцкай нашай, атрымоўвалі аздараўленне людзі, маліліся да гэтага абраза. Вось, і вельмі ён быў такі дапаможным вось у тыя часы. Зараз тоже я лічу, што людзі звяртаюцца, і ім дапамагае Маці Божая наша Падхорная Глыбоцкая. І нам вельмі прыемна, што вот ён адрэстаўраваны, і зараз ён вісіць вось на пачэсным месцы ў капліцы ў нас у касцёле. Я вось зараз гляжу слов гэтай песні, і як мы знімалі, рабілі яе, то гэта песня была напісана ў 1924 годзе, тэкст песні. Нічога сабе. У Вільні. 18.04.1924 года. Ну, раней была другая мелодыя. Другая мелодыя была. Мы яе не ведаем, і я напісала ўжо сваю мелодыю на гэты тэкст. Паслухайце, калі ласка. Ясny luminasz kościoła naszego, piękna ozdoba karmelu całego, czuła naszych ran lekarko, wszelkich łaskiet snów, szafarko, zawitaj. Nie tak jest piękne słońce swym tym dorze, gdy płynie w głębie po niebieskim torze, jak się śliczno pokazała, gdy Maryja zajasniała w głębokiem. O Matko droga, wszyscy ogłaszają, że niezliczonych tu cudów doznają. Nikt nie ginie, nikt nie tonie, to w Twej Maryjo obronie zostaje. O Pani niebios i ziemi królowa, któraś każdemu darować gotowa, błogosław światu całemu, podaj opiekę każdemu w potrzebie. А як патрапіў увогуле тэкст да вас? Гэта ж Я знайшла дома у мамінай старой ксёнжцы. нічога сабе. Тут уже цэлая дэтэктыўная гісторыя. А ўвогуле раскажыце, адкуль рэпертуар, вось вы кажаце, розныя стараліся, да, каб быў? Ну, вось адкуль яшчэ траплялі? Можа, ёсць яшчэ якія цікавыя гісторыі? Самі пісалі. У мамы у Бывала, кніжцы. як мы бывалі дзесьці, нават ездзілі ў пілігрымкі і чулі якісьці другія хары, чулі гэтыя словы, песні гэтыя, вось. Звярталіся, прасілі ноты, і потым у сябе іх Да, размучвалі, дасылалі. Такое тоже было, да. І ёсць і зараз. Вось у Браславе мінулым летам таксама вельмі спадабалася песня нам «Хто спажывае», спяваў хор. Мы падышлі да хору, папрасілі гэтыя ноты, нам адразу іх далі, і мы спяваем зараз эту песню «Хто спажывае». Вось так, часто у нас такое бывае. Ну, а колькі так ацаніце, колькі у вас такіх у рэпертуары можна прыблізна сказаць спеваў? Вельмі много. Больш шмат. Гэта точно. Больш сотні, больш. Раней больш спявалі на польскай мове, раней. А потым з'явіліся беларускія вось зборнікі ўжо. Дык вот мы сталі спяваць ўжо цяпер больш на беларускай. Хаця, калі-нікалі, да, пачыналі з польскай мовы. Таму што не было нічого беларускага на той час. Вось. А потым потихоньку вось і на лацінскай, даже імша у нас была на лацінскай мове. І калі у нас быў ксяндзом Кшыштоф Нікалайчык, і раз у нядзелю была імша на лацінскай мове. Наогул мы спявалі нават імшу Моцарта.
калі у нас была каранацыя браслаўскага абраза маці Божай браслаўскай владаркі азёраў, нас сабраліся з усёй парафіі, не парафіі, дыяцэзіі, сабраліся ўсе хары. Былі прафесіянальныя хары з Полацка, Новаполацка, вось Віцебска і вось такія парафіяльныя хары. І мы вельмі доўга развучылі, это вельмі цяжкія такія творы для спявання, бо это вельмі высокія ноты, але мы вывучылі, і дзякуй Богу, спявалі вось на гэтым караблі, які там ёсць зроблены, вось на гэтым на караблі знаходзяць усе нашы хоры, і мы спявалі нават Моцарта. Ну, калі я зараз папрашу, то хіба што ўжо не вспомніце. Цяжка. Ну, цікава, канешне, так. Ну, яшчэ хацелось бы сказаць, што ў нашым хоры, вось сейчас спадарня Галіна добавіць, дзеці старых харыстаў, которые спевали, 50 год назад, можно так сказать, правда? Поколение уже, да? Да, и они маленькие ходили. Ну, расскажи, Галина. Моя мама спевала у хоры, вот я заўсёды была разам з ей на хорах, тады ж яшчэ ў школу хадзіла, не можна было хадзіць, так мяне хавалі на тых хорах ад настаўнікаў. І вот наша кіраўнічка, ейная мама спявала, потым арганісты быў у нас, дачка ягоная разам спявала з намі, тады хто яшчэ, Марыя Барыла, тоже мама. Ну, у асноўным мы действительно этим поколением продолжальниками передаете, так? Да. А ці ёсць у вас уже молодая змена, ці ёсць вось даётся да хору? Ёсць у нас, да, 3 дзяўчыны у нас ёсць, але мы хочам, каб больш прыходзіла моладзі, ну, як на вялікіх святах, там Вялікдзень ці Божае нараджэнне, то і моладзь, мы разам з моладзю спяваем нашай глыбоцкай, яны тоже вельмі много ведаюць песень, і навол ёсць імша для моладзі у нас. Вот, я думаю, что наши дети и внуки будут нашими продолжальниками. Ну, калі існуе такая традыцыя. Так. Да, и мы это вельмі хочам. И мы павінны гэта перадаць, калі не мы, дык хто? Ну, зараз і мае вось унукі, яны прыходзяць, яны слухаюць, і унукі вот маіх усіх дзяўчат, харыстаў. Таксама усе ў касцёле, усе слухаюць, і усе много што ўжо ведаюць. Многія песні ведаюць. Ну. На экране у нас заўсёды тэксты песень ёсць, і можна спяваць падчас імшы кожную песню. Ось, поэтому гэта цудоўна, што словы вось на экране заўсёды. А давайте яшчэ што-нибудь глыбоцкае. Спяеце ці не? Вось вы кажаце, што так стараецеся, і мясцовыя таксама, так? Мясцовыя, ну што мы прыспяваем мясцовыя. Дзяўчаты. Ну, зараз подумай. Вось мы пакуль тут раіліся, што такое заспяваць, ёсць у нас званочак ужо. Хвала Христу. Хвала навеки. Прадстаўцеся, калі ласка. Ганна з Рындубскай парафіі Андрэя Первазланнага святого. Хацела даць такое сведчанне. Некалькі гадоў таму назад былі на дыяцэзіяльным спатканні маці ў малітве ў Камаях. І вось там
прадстаўнікі глыбоцкай парафіі. Не ведаю, з'яўляецца там хто з іх удзельнікамі хора альбо не, але яны падаравалі такую песню, як «Прамень святла між сцернямі». Вельмі гэта песня спадабалася і прывезлі ў сваю парафію. І цяпер яе спяваем. І вельмі дзякуем глыбоцкай парафіі за то, што яна зрабіла такі нам падарунак. Заўсёды, калі спяваем, успамінаем, што гэта песня прыйшла до нас з глыбокага. Шчырая дзякуй гэтаму хору, удзельніцам і парафіі, што зрабіла такі нам падарунак. З панам Богом. З панам Богом, дзякуй, Ганна. Ну, мы... Вельмі прыемна такое так. сведчанне. Але хіба што не гэта будзем зараз, так? Паслухаем песеню. Песні наша, здаецца, рэпертуару. Так, прасіла я што-небудзь прысвечанае глыбокаму, калі можна, так? Гаспадарня Ганна, што вы сёння? Праспяваю песню «Глыбоцкі вальс» на словы Гарановича. Город ширых людей, где гостям двери настежь открыты, город светлых надей, закоханных собравных сябров, где коваль и мастак, и спевак, и письменник маститы, славу множить твою, неподдельно со славой своей. Над святынями голос на чайцы, шлюбно звонять божницам звоны, шпиля утягнутся белые пальцы, где облаков плывут диваны. Город ширых людей, где гостям двери настежь открыты, город светлых надей, закоханных собравных сябров, где коваль и мастак, и спевак, и письменник маститы, славу множить твою, неподдельно со славой своей. Ля фонтана день должится улетку, и чаруе у парках зима. Вясна з осенью прийдуть у квітках, лепш глибока у світі нема. Город щирих людей, где гостям двери настежь открыты, город светлых людей. Дзякуй вялікі. Ці ёсць увогуле глыбачане, которые не ганарацца сваім глыбокім? Хіба што няма, так? Конечно, не. У гэтай студыі так ладно не. Скажите, вось мне яшчэ такое пытанне. Вы сказали, што абменьваецеся так з рознымі хорамі, так? Нотамі, спевамі. Увогуле, як сябе ацэньваеце як хор? Вы падзялілі зараз прафесійныя ёсць хоры, непрафесійныя. Вам чагосьці не хапае, чтобы стаць прафесійным хорам ці не? Вось як на ўзроўні? Такое наш мне хор пытанне. не професійний, наш парафіяльний хор. Парафіяльны хор. Звичайний хор парафіяльний, так. Професійний, треба вельмі серйозно займатися, каб стати професійним хором. І повинна бути нейка, напевно, едукація музична, ось, і працювати над вокалом, і може займатися більше музикою. А люди різних у нас професій. Вось, поэтому, до професійності ми, конечно же, не можем дорасти, напевно, так скажем, вось, тому що, ми вельми різні. Не, хіба што ёсць музычная у вас адукацыя, ці не? У немногих, у нас так? у 4 чоловік, у 4. Угу. Вось.
Тут, которые присутны. Астатнія нават Якраз не не. ведаюць нот. Да. Але за 20 гадоў вывучылі. Ну, нічого собі. А ці з'яўляецеся вы такімі, ну, не ведаю, знакамітасцямі глыбокім? Пазнаюць, ведаюць, што вось гэта наш хор, ганарацца? Як увогуле Я ставіцца? думаю, ганарацца наши парафіяне, ось, і дзякуюць нам за наши спевы, ось, і на свята успаміну Святой Цицилии 22 лістапада мы заўсёды даём канцэрты, вось, і я думаю, што хор павінен быць, таму што калі гучыць хор, это зусім другое ўспрыманне музыкі, і это вельмі добра дзейнічае і на слых, і на нервную сістэму нашу, вось, і наогул настрой уздымаецца зусім другое унутранае адчуванне чалавека, калі менавіта гучыць харавая музыка, а не проста вось спеву там аднаго-двух чалавек. Ну, і хто спявае, той моліцца двойчы. Мы ж Моліцца ведаем, так, двойчы. так. Ну, яшчэ хочу добавить, что, напрыклад, талент Ганны Шакола, яе вялікая працадзейнасць, такая шчырасць ацэнена не толькі ў нас у глыбокім, але і ў обласці. У 2011 годзе яна была чалавек года Віцебшчыны. Дзякую. Добра, а вось яшчэ таксама ў іншых месцах, так, вандруеце і там запрашаюць вас, так? Дзе спадабалася? Раскажыце, вот вы казалі пра Польшчу, што там, а дзе яшчэ? Вось ёсць такія ўспаміны добрыя, дзе вось глыбоцкі хор і прынялі добра, і выступілі? Не, ну заўсёды гэта зразумела, але ўсё І з апошняга, гэта парафія Варапаева. Што там было? Там было іх був фест святого Арханёла Михала, костёл Варапаевский, вось, и поэтому нас запросили поспевать имшу и дать концерт. Ну, вельмі утульны, цёплы костёл отапливается, вельмі нам усім спадабалася, и новый костёл, вось, и поэтому, ну, вельмі цёпла парафіяне, и нас приняли и ксяндзы, и наогул вельмі много людзей сабралася, і з іншых парафій прыязджалі нават. Ведаеце, самае прыемнае, калі мы спяваем і бачыш, што бабулька, якая сядзіць там на якім другім радзе, у яе слёзы цякуць па твары. Гэта, наверное, самая вялікая ўдзячнасць, самая вялікая такая, ну, благодарнасць нам, што мы спяваем не толькі для Бога, але, напэўна, і людзі, можа, становяцца лепшымі, можа, становяцца чысцейшымі, і што іх кранае, поэтому, говорится, гэта вельмі вялікае падспор'е на то, каб яшчэ спяваць. О, просто я хотела, так уже час трошки падыходзіць до канцу, вось хотела запытацца, што ж вас натхняе ўсё ж такі на гэта 20 гадоў все-таки. Я так разумею, што наперадзе яшчэ 20, як мінімум. Як Бог дасць. Як Бог дасць. Што натхняе увогуле на эту працу? Ой, вы ведаеце, можа, настолькі вось... Я, напрыклад, не магу жыць ўжо без касцёла, без хору. Гэта чакаеш нядзелю, каб пайсці ў касцёл, менавіта паспяваць у хоры. Гэта ўжо, ведаць, патрэба такая душы, сэрца. Вось, і калі выходзіш з касцёла, зусім другі настрой, і, здаецца, як крылы вырастаюць, пачынаеш неяк по-другому жыць, і все праблемы на другі план адыходзяць, і здароўе паляпшаецца, и настрой другі, поэтому гэта наогул вельмі, ну, душа радуецца, сэрца радуецца, свет нейкі з'яўляецца, вось, і все праблемы адступаюць на другі план, і, здаецца, іх зусім няма. Вось, это, ну, просто, гэта ўжо просто, ну, радасць і шчасце. Ну, хацела б сказаць тое, што мы не толькі калектыў, але ўжо як бы сям'я, мы родныя, і вельмі перажываем, калі у кагосьці з нас нейкія непрыемнасці. Вельмі радуемся, калі ў кагосьці нешта добрае атрымалася, ці за дзяцей нашых, ці самі мы. Вось, поэтому мы ўжо даўно не самі па сабе, але і разам. А вялікі цуд, калі нашы дзеці вянчаюцца ў касцёле,
Вось я такое мела цуд. А вы спяваеце, Лена так? Ферейко, да, Галя, да, у внучка уже замуж выходила, венчалася ў касцёле. І мы, да, усіх у нас уже хтосьці венчаўся ў касцёле з нашых дзяцей, і наш хор спявае, і мы не толькі спяваем, але і падарунак дарым, і уже гэта нашы члены сям'і, усіх нас. Наши дети. Наши дети, да. І у нас яшчэ ёсць званочак глыбачанкі, таксама Вікторыі. Адзеньце толькі навушнікі, каб пачуць. Хвала Христу. Хвала навеки. Так. Я вас хочу привітаць наш хор глыбоцкі на мінскай зямлі. І хочу яшчэ раз вас павіншаваць уже з нагоды надыходзячага вашага свята. Юбілей гэта такі 20 гадоў. Вы упрыгожваеце сапраўды наш касцёл гэтым сваім спевам. І вось я хочу сказаць, што калісьці я была зусім дзіцём, ну там мне было 14 гадоў, і я прыйшла ў касцёл і першы раз пачула, ну вось, хор. І я зразумела, што я хочу хадзіць менавіта на гэтую імшу. Яна тады была па-польскі, і нічога там было для мяне незразумелае, але я зразумела, што хочу хадзіць на гэтую імшу, таму што там спявае хор. Вось. А яшчэ у мяне быў такі вялікі досвед паспяваць двойчы ў хоры. Дзякую Анне Казіміровне, якая згадзілася мяне прыняць. Але я хочу сказаць, што вось тое, што калі ты знаходзішся ў цэнтры хора, там ёсць два моманты: пазітыў і супакой. Ты прыходзіш і разумееш, што все будзе, усё нормально, усе такія спакойныя і пазітыўныя, і гэта, ну, сапраўды вельмі радуе і натхняе. Вось, і я вам жадаю новага такога папаўнення, каб, можа, сярод нашай моладзі хтосьці да вас далучыўся, пераняў гэты вопыт, і дзякую вам за тое, што вы ёсць. Дзякуем, вялікі дзякуем. Мы толькі за, няхай прыходзяць людзі, няхай прыходзіць моладзь, вось, і будзем разам. А ёсць такая дата, калі вы будзеце святкаваць? Ну, вось 20 год, але вось які дзень? Ёсць? Ёсць, так? Раскажыце, калі гэта будзе? Каб вас уже ведалі, калі абрываць званочкі і каму званіць, у які дзень гэта? Это адбудзецца 16 лютага у 12:30. Запрашаем усіх жадаючых на канцэрт нашага хору. Вось, а потым адбудзецца святая імша ў 13 гадзін. Калі ласка, чакаем. І гэта будзе менавіта дзень, калі глыбоцкі хор святкуе 20-годдзе, так? Так. Чаму гэты дзень? Ён такі быў адметны? Вось менавіта ці Мы гэта пачыналі у гэты менавіта дзень, так? Так. Першы раз спявалі на святой імшы у нашым касцёле. Ці памятаеце адчуванне таго часу? Ці ўжо памятаеце? Нічога сабе. Хваляваліся хіба што, так? Вельмі, вельмі. Праз 20 год уже выходзіць, няма такого хвалявання, ці ёсць? Назад на хоры. Хто гэта, так? Добра, дзякуй вялікі, ўжо няма ў нас часу, але яшчэ хор з глыбокага застанецца у нас тут на студыі, запіша свае спевы, і каб нашы радыёслухачы чулі гэтыя чароўныя галасы. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам. Дзякуй вам вялікі. І яшчэ раз 20-годдзям. Дзякуем. Дзякуем. З Богам. Дзякуй Богам. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.